з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Меня зовут Ольга, я капитан команды. У сённяшняй гульні прымаюць удзел прадстаўнікі падатковых інспекцый Гомельскай вобласці. Ольга, Анастасія, Катерина и Татьяна. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску роза, па-беларуску зычныя літары дзеляцца на звонкія і колькі складоў у слове завея. Як называецца народнае свята, якое прысвячаецца заканчэнню жніва? Колькі разоў грамадзянін Беларусі можа быць узнагароджаны званнем Герой Беларусі? Назовите месяц пачатку Вялікай Айчыннай вайны. Глох – гэта расліна ці музычны інструмент? Сапраўднае імя Якуба Коласа? Як называецца пара года паміж летам і зімой? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Купала ці Колас напісаў паэму «Магіла льва»? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Татьяна, я набрала большую колькость баллов и выбираю категорию мова. Буду гулять 3-й. Меня зовут Ольга, я выбираю категорию история и буду гулять 2-й. Меня зовут Ольга, мне засталась категория «Культура», и я гуляю 1-я. Мы пазнаёміліся з фіналісткамі. Першая з іх, а менавіта Ольга, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Ольга, вітаю вас!
Добрый день. Я вельмі рада бачыць вас на гэтай пляцоўцы і хачу некалькі пытанняў вам задаць пра вас. Вы ў падатковых органах працуеце, а кім менавіта і што ўваходзіць у вашы абавязкі? Я працую ведучым рэферэнтам сектара інфармацыйна-тлумачальнай працы. А вы працуеце з людзьмі? Так. А што вы робіце? Мы тлумачым плацельшчыкам інфармацыю па падатковым заканадаўстве. Зразумела. І як вы можаце ацаніць вось гэтую адукаванасць нашага насельніцтва? Людзі ведаюць шмат пра падаткі ці яшчэ недастаткова? Сярэдні ўзровень, але для павышэння якасці ведаў ёсць усе ўмовы. Цудоўна, дзякуй. Вольга, ну а па жыцці што вы любіце? Люблю гатаваць і праводзіць час са сваімі роднымі і блізкімі. Цудоўна. Гуляем? Гуляем. Першае пытанне. Які беларускі аўтар пад сваімі творамі падпісваўся як Мацей Бурачок? Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч, Мікола Гусоўскі ці Францішак Багушевіч? Францішак Багушевіч. Вы думаеце Францішак Багушевіч? А вы Либо памятаеце? Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч. Ну тут трэба, бачыце, у вас дзве кандыдатуры, а ўсё ж такі трэба аднаго выбраць. Складана. Складана. Ніхто не казаў, што будзе лёгка, ніхто не абяцаў такога. Я выбіраю варыянт адказу Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч. А першае, што вы сказалі? Францішак Багушевіч. А чаму адмовіліся ад першага? Ну, моя задача тут вас заблытаць, Вольга. 3, 2, 1. Калі ласка. Францішак Багушевіч. Дзякуй, я прыняла ваш адказ. Такое імя спатрэбілася аўтару, каб чытач хутчэй яму даверыўся, як быццам бы аўтар быў селянінам. І такое імя Мацей Бурачок выбіраў Францішак Багушевіч. Малайчына! Дзякуй вам за правільны адказ, Вольга. Першы блін не аказаўся камяком, і гэта цудоўна. Наступнае пытанне. Гомельская вобласць праводзіць усебеларускі фестываль народнага гумару. А якую назву ён мае? Касцюкі, аўцюкі ці жартачкі? Тут я вельмі доўга не буду думаць. Чаму? Я упэўнена, што гэта аўцюкі. Так, а чаму менавіта такую назву вы выбралі? Я не магу гэтага не ведаць, таму што гэты фестываль праходзіць у Калінкавіцкім раёне побач з горадам, у якім я жыву. Побач з Мазыром. Да. Ну, цудоўныя веды. Мне нічога не застаецца, як сказаць, што ваш адказ правільны. Дзякую. Фестываль ладзіцца з 1995 года ў вёсках Вялікія і Малыя Аўцюкі Калінкавіцкага раёна Гомельскай вобласці. З ініцыятывай правядзення выступіў некалі пісьменнік і грамадскі дзеяч Уладзімір Ліпскі. Дзякуй вам за вашы веды. Наступнае пытанне. Жыццё і дзейнасць якога асветніка прыпала на 15-16 стагоддзе? Варыянты. Кірыла Тураўскі, Францыск Скарына ці Лаўрэнцій Зізаній? Францыск Скарына – гэта першы друкар. Так. І асветнік наш, так? Асветнік, да. Ну, яшчэ Кірыла Тураўскі, Лаўрэнцій Зізаній. Вось як думаеце, хто раней жыў? Кірыла Тураўскі ці Францыск Скарына? Думаю, што Францыск Скарына. Вы вагаецеся паміж імёнамі. Кірыла Тураўскі і Францыск Скарына. Ваш варыянт, Вольга, калі ласка. Кірыла Тураўскі. Я прымаю ваш адказ. Лаўрэнцій Зізаній. Гады яго жыцця і творчасці прыходзяцца на 16-17 стагоддзе. Гэта сапраўды не ён. У нас у пытанні 15-16 стагоддзе. Вы сказалі Кірыла Тураўскі. Я вам гавару, што ён жыў у 12 стагоддзі. Вы неправільна адказалі, Вольга.
Франциск Правільны адказ Францыск Скарына. Цяпер вы гэта ведаеце. Ідзем далей. Наступнае пытанне. Хто з беларускіх драматургаў выступіў як сцэнарыст фільма «Белыя росы»? Кандрат Крапіва, Андрэй Макаёнак ці Аляксей Дудараў? Кондрат Крапива. Кандрат Крапіва, на вашу думку. Всё, Кондрат Крапива уже... Я думаю, что это неправильный отказ будет. Адкідаеце Кандрата Крапіву, так? Так. Угу. Застаюцца Андрэй Макаёнак і Аляксей Дудараў. Можа, дапамога сяброў? Можа так. Дзяўчаты, дапамажыце, калі ласка. Вольга, вось такі адказ мы атрымалі ад вашай каманды. На іх думку, гэта Аляксей Дудараў. А што скажаце вы? Я згаджуся са сваёй камандай, і мой адказ Аляксей Дудараў. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. «Купальская ноч» – беларускі фільм, які быў зняты ў 1983 годзе на мінскай кінастудыі «Тэлефільм». У ім зняўся Аляксей Дудараў. Ён жа быў і аўтарам сцэнарыя. Ён жа напісаў і сцэнарый да фільма «Белыя росы». Вы правільна адказалі. Дзякуй. Дзякуй маёй камандзе. Цудоўна, гуляем далей, Вольга. Давайте паглядзім на фота. У якім беларускім горадзе знаходзіцца помнік герою кнігі савецкага пісьменніка Лазара Лагіна? Полацк, Гродна, Віцебск. Вы бачыце, каму гэты помнік? Старык Хатабыч. Стары Хатабыч. Дык у якім горадзе беларускім знаходзіцца помнік яму? Для мяне складана гэта пытанне, потому што я не бывала ў гэтых гарадах. Я бы адказала, што гэты помнік знаходзіцца ў Полацку. Гэта ваша думка. Так, а чаму? Гэта моя інтуіцыя. Зразумела. Вы даеце адказ чыста інтуітыўна. Інтуітыўна. 3, 2, 1. Ваш адказ яшчэ раз. Віцебск. Я прымаю ваш адказ. Лазар Лагін. Сапраўднае прозвішча Гінзбург. Нарадзіўся ў горадзе на Дзвіне у 1903 годзе. Гэта сапраўды Віцебск. Помнік стаіць у Віцебску, вы малайчына. Вось так, інтуіцыя сабе працуе, а Вольга сама сабе дае іншыя адказы. І апошняе пытанне. Было ў салдата 2 полі. Поле, дзе кветкі ірваў, бегаў з сябрамі на волі, і поле, дзе ён ваяваў. Памятаеце гэты верш? І песня яшчэ ёсць такая. Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Якуб Колас, Анатоль Вярцінскі ці Рыгор Барадулін? Якуб Колас. Якуб Колас, ваш адказ. Прымаць адказ ужо? Ці яшчэ падумаеце? Вот Вярцінскі не, Барадулін или Колас. Ну, вельмі часта так бывае, што мы чуем песню, мы яе ведаем, але ніхто музыку напісаў, ніхто верш напісаў, не ведаем. Вось што падказвае ваша сэрца? Рыгор Барадулін. Мой адказ Рыгор Барадулін. Зразумела, я прымаю ваш адказ. Было ў салдата 2 полі. Так называўся верш. Яго напісаў не Якуб Колас, сапраўды. І не Рыгор Барадулін. Гэта Анатоль Вярцінскі. Запомніце, калі ласка. Вольга, аднак вы малайчына. У вас 40 балаў. І гэта добрая сума. Я вам прапаную прымножыць вашу колькасць. Хочаце? Хочу. Што трэба зрабіць? Можна пайсці ва-банк, паставіць усе вашы балы, усе 40 на кон. Я вам задам пытанне, яно не будзе мець варыянтаў адказаў. Калі адкажаце на пытанне, забераце 80 балаў. Калі не адкажаце, у вас будзе 0.
Вольга, вы можете не 40 баллов поставить, а 10, 20 и 30. 10. Усяго? Да, усяго 10. Усяго 10 Усяго ставите 10. на кон. Нет, давайте 20, 50 на 5. Ну, давайте 20. Давайте 20. І атрымліваеце пытанне. Ці верыце вы, што Беларусь мяжуе з 4 краінамі? Литва, Латвия, Польша, Россия, Украина. Украина, да. Мой отказ – не веру. 5. Вообще 6. Гэта правільны адказ. Малайчына! Малайчына! Цудоўна! Вольга, 60 балаў вы зарабілі ў нас у гульні, трэба было ісці ва-банк, было б 80. 80. Ну што цяпер зробіш? Усё роўна, вы добры прэтэндэнт на перамогу. Я вас віншую. Дякую. Вольга, я рада бачыць вас на вялікай пляцоўцы. Вітаю вас. Вольга, раскажыце, а вы колькі гадоў працуеце у сістэме падаткаў? У сістэме падаткаў я працую уже 2,5 годы. Спачатку я працавала бухгалтарам, а потым памяняла на падаткі і зборы. Вы выбралі катэгорыю гісторыя. Чаму менавіта гісторыя? Катэгорыя гісторыі мне найбольш бліжэй. Зразумела. А падарожнічаць любіце? Вельмі люблю падарожнічаць па знакамітых розных мясцінах нашай краіны. Цудоўна. Ну, значыць, усё будзе лёгка. Першае пытанне. Хто з багоў славянскай міфалогіі лічыўся ўладаром паветра і вятроў? Стрыбог, сварог ці дажбог? Паразважаю. Давайте. Стрыбог? Дакладна не ён. Вятрамі не ён павеляваў. Не. Не, так. Ну, застаюцца сварог. Застаецца сварог і дажбог. Ну, я скланяюся да адказу сварог. А чаму не дажбог ці не стрыбог? І вось вы так упэўнена сказалі, гэта не стрыбог. А чаму? Гэта сэрца падказала? Так. Сварог, гаворыць Вольга, і я прымаю яе адказ. Адным з асноўных багоў славянскага пантэона, уладаром паветра і вятроў, быў не дажбог і не сварог. Гэта быў стрыбог. Вы неправільна адказалі. Наступнае пытанне. Жонкай знакамітага князя Аляксандра Неўскага была дачка полацкага князя Брачыслава. Дык вось як яе звалі, гэтую дачку? Сафія, Анастасія ці Аляксандра? Як-то цяжка. Цяжкае пытанне. Цяжкае Не пытанне, кажу, да. што лёгка, не. Ну, тут адгадваць трэба, правда? Да, адгадваць. А вось што сэрца гаворыць, Оля? Сэрца гаворыць, што гэта мае быць Аляксандра. Што адказваеце? Хай будзе адказ Аляксандра. Я прымаю ваш адказ. Імя гэтай полацкай князёўны Аляксандра, а шлюб з ёй Аляксандра Неўскага замацаваў саюз Новгарада і Полацка супраць крыжакоў. Дзякуй, вы малайчына. Наступнае пытанне. Па гісторыі Вялікай Айчыннай. Гэтая дзяўчына падчас допыту праявіла асабістую мужнасць і здолела застрэліць некалькіх нямецкіх афіцэраў. Як звалі піянера-героя? Зіна Партнова, Еўфрасіння Зінькова ці Вера Харужая? Я, мабыць, скланяюся да двух варыянтаў. Або Зіна Партнова ці Вера Харужая. Я, мабыць, адкажу, што гэта была Зіна Партнова.
Хаця... Не, нехай будзе Вера Харужая, все. Я прымаю ваш адказ. Кожная з названых дзяўчын унесла значны ўклад у разгром фашызма, за што кожная была адзначана званнем Героя Савецкага Саюза. Але піянерам-героем была не Ефрасіння Зінькова і не Вера Харужая, гэта Зіна Партнова. Вы неправильно адказалі. Шкада. Пераходзім да наступнага, 4-го пытання. Оля, хто паводле летапісаў быў першым тураўскім князем? Святаполк, Тур ці Юрый? Можа быць, я воспользуюсь дапамогай сваіх сяброў. Дарагія сяброўкі, патрэбна ваша дапамога. Ну, тут пишут, першым по летописям князем был Тур. Оля, вось якая справа. Дзяўчаткі, усе чацвёра гавораць, што гэта Тур. А што скажыце вы? Я пагаджуся з адказам сваіх сябровак і выберу варыянт Тур. Ну, ніяк не збіць гэтую дзяўчыну з яе шляху. Ну, добра, я прымаю ваш адказ. Паводле летапісаў, першым тураўскім князем быў той, які разам з Рагвалодам прыйшоў з-за мора. І гэта не Юрый, і не Святаполк, гэта Тур. Правильно адказалі. Вялікі дзякуй вам, дзяўчаты. Оля, які з сучасных беларускіх населеных пунктаў у сярэднявеччы з'яўляўся цэнтрам сапраўднага княства? Свіслач, Прапойск ці Браслаў? Мне здаецца, што ў сярэднявеччы цэнтрам сапраўднага княства быў Свіслач. Не Прапойск. Прапойскае княства. Не? Даже не чула про такое. А пра Браслаўскае княства? Ну, Браслаў як-то на слуху, але вот бліжэй Свіслач. Мой адказ – Свіслач. Дзякуй, я прымаю адказ. У 13-14 стагоддзі гэты населены пункт быў горадам, які з'яўляўся цэнтрам княства. Дарэчы, гэта ў сучасным Асіповіцкім раёне. І гэта вёска Свіслач, Малайчына. Малайчына, Вольга, задаволена, правда? Да. Як называлася месца ў сялянскай хаце, дзе стаяў стол, а ўверсе вісеў абраз? Хлебны кут, родны кут ці чырвоны кут? Тут я магу адказаць доўга не думаючы, так як усё сваё дзяцінства я правяла ў сваёй бабулі, у якой таксама у хаце быў гэты чырвоны кут, як яго называлі, дзе стаяў стол, і быў абраз, вісеў. І гэта называлі чырвоны кут. Добра, я прымаю адказ. Гэтая частка сялянскага жылля мела сакральны характар. Тут знаходзіліся абразы, маленькія кнігі, свечкі. Падчас абраду дажынак і зажынак першы сноп ставілі на пачэснае месца у покуць. І гэты кут называўся неродны кут. І не хлебна. Гэта чырвоны кут. Малайчына, Вольга, цудоўна. Вольга, у вас 40 балаў. Столькі ж, сколькі на пачатку гульні было у вашай сяброўкі Вольгі таксама. У яе зараз 60, таму што яна на кон поставила ўсяго 20, а у вас можа быць і 80, і 70. Скажыце, колькі балаў вы ставіце на кон? Ну, я ж не сумняваюся, што вы гуляеце далей. Так, будзем гуляць далей. Ну, так як я рызыковы чалавек. Гэта добра. Тады ставім
Колькі? 30. 30. Ставіць Ольга 30 балаў. Добра. Я вам задаю пытанне па мове. Ці верыце вы, што ў слове надзвычай націск падае не на другі склад? На мой погляд, націск у гэтым слове трэба паставіць на трэці слог. Надзвычай. А на першы паспрабуйце? Не, на першы не, над. Надзвычай. Надзвычай. Не, Не? Не. А надзвычай? тоже не. Не? Не. Не надзвычай. Ці, так, надзвычай. Так, ці верыце вы, што назоўнік надзвычай? Націск падае не на другі склад. Так, мой адказ, што я веру, што націск падае не на другі склад, таму што я лічу, што ў гэтым слове націск падае на трэці склад. Але калі вы прамаўлялі гэтае слово, ось зараз, вы сказалі надзвычай, на другі склад паставілі. Не, мой адказ Пастаўце націск у гэтым слове. надзвычай. Надзвычай. Не, я не веру, што націск падае не на другі склад. Вы не верыце. Вы гаворыце так ці не? Я гавару, што націск падае на другі склад. Да. А значыць, на пытанне вы адказваеце? Не. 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 Гэта правільны адказ. Вы малайчына, Вольга. Сапраўды, у гэтым слове правільна націск паставіць на другі склад, надзвычай. На гэты момант вы пераможца ў гульні. У вас 70 балаў. Але нас чакае яшчэ адна гульня. Так. Да нас прыйдзе Тацяна. Дзякуй вам. Тацяна, я рада вітаць вас на гэтай пляцоўцы. Вітаю вас, Алена. Цудоўна, якая вы усмешлівая. Раскажыце, адкуль вы прыехалі? Я приехала до вас з Калінкавіч, але сама родам я з Лельчыцкага района, вёска Баравое. Пасля заканчэння Гомельскага універсітэта імя Францыска Скарыны я была накіравана ў інспекцыю па падатках і зборах па Калінкавіцкаму району. І пасля заканчэння абавязковай отработкі я засталася на гэтым месцы. Няхай у вас усё складваецца добра. А, дарэчы, вось у школьныя гады як вы вучыліся? Гэта была школа па-беларуску? Не, я вучылася на рускай мове, скончыла гімназію у горадзе Лельчыцы на залаты медаль. Ну, цудоўна. Вы выбралі катэгорыю мова. Падумайце, Тацяна, як правільна пабудаваць фразу. Ён вышэй, чым яна. Ён вышэй за яе ці ён вышэйшы за яе? Я мяркую, што варыянт А адразу не. Так. Гэта або варыянт Б, або варыянт В. Але я больш скланяюся да варыянта В, ён вышэйшы за яе. А Ён чаму? які вышэйшы. Ён вышэйшы за яе. Тацяна, вы так упэўнена гаворыце, што неяк збіваць вас з панталыку і штосьці перайначваць, я проста не бачу сэнсу. Вы скажаце не-не-не, ўсё роўна вы, так ці не? Да, да. Так. Я прымаю ваш адказ. Ён які? Вышэйшы за яе. Гэта правільны адказ. Дякую. Ну, пацвердзілі вашу дзесятку па беларускай мове. Далей выпрабаванне наступнае. Да якога роду, на ваш погляд, адносіцца назоўнік поні? Да мужчынскага, жаночага ці да ніякага? Я лічу, што назоўнік поні ніякага роду. Яно, Да, поні. поні яно маё. Шэрае поні. Да. Не шэрая поні. Не. Не, я лічу, што гэта ніякі род, яно поні. Яно поні. Ну добра, Тацяна, вы ўпэўнена гаворыце, і мне няма чаго рабіць больш, як я прымаю ваш адказ. Поні, сказала Тацяна,
ніякага роду. Запазычаныя словы, што абазначаюць жывых істот, адносяцца да мужчынскага роду. Какаду ён, поні ён, чорны поні, шэры поні, маладзенькі поні ён. Запомніце гэта, калі ласка. Наступнае пытанне. Якое слова з прапанаваных абазначае дзіця ластаўкі? Ластавачка, ластавяня ці ластачка? А давайте звернемся да маіх сябровак і спытаем іх, як яны лічаць. Тацяна, а можа трэба было спачатку паразважаць? Можа бы знайшлі адказ? Можа гэта не самае складанае пытанне? Важа яшчэ застануцца 3. А давайте дзіця курыцы. Як яго назовем? Цыпляня. Цыпляня? А дзіця коткі? Кацяня. Кацяня. А дзіця сабакі? Собачаня. А дзіця слана? Сланяня. Малайчынка, все цудоўна. А дзіця ластаўкі? Ластавяня. Варыянт Б. Да што, не бяром падказку? Не, буду адказваць сама. А чаму? Варыянт Б – ластавяня. Калі паназіраць усіх астатніх жывёл, як гучаць на беларускай мове іх дзеці, то можна зрабіць выснову, што дзіця ластаўкі – гэта ластавяня. Ну, добра, я прымаю ваш адказ. Назвы маладых істот у беларускай мове ніякага роду. І маюць канчаткі я-ё, а таксама адпаведныя суфіксы кацяня, шчаня, сланяня, качаня. Вы малайчына. Дякую. Тацяна, якое значэнне, на ваш погляд, мае фразеалагізм «кукіш з маслам»? Вельмі смачна. Недарэчнасць ці зусім нічога? Ну, на гэтае пытанне я адразу упэўнена магу адказаць. Гэта варыянт В – зусім нічога. А вы, дарэчы, фразеалагізмы часта ўжываеце ў сваім маўленні? Ну, я бы адказала, што да. А вось кукіш з маслам гаворыце? Бывае. Таму дакладна ведаю, што гэта нічога. Зусім нічога. Зусім нічога. А можа, вельмі смачна? Слухайце, кукіш з маслам жа ж. Гэта зусім нічога. Зусім нічога. Ну, супраціўляцца не буду, буду прымаць адказ, бо вашай упэўненасці можна пазайздросціць. Добра. Вы правильно адказалі. Дякую. Малайчына. Наступнае пытанне. У якім з прапанаваных слоў на месцы пропуску вы б напісалі мяккі знак? 200, ледзьве ці дзверы? Я лічу, што мы напішам з мяккім знакам слова «ледзьве». Варыянт Б. Ледзьве. Да. Не дзверы. Дзверы гэта адразу не. 200. 200 я лічу, што таксама без мяккага знака, а вось слова «ледзьве» з мяккім знакам. Добра, я прымаю ваш адказ. Звычайна перад мяккім «в» мяккі знак не пішацца. Ледзьве. Здавалася б, перад мяккім «в» мяккі знак не пішам. Але гэта слова выключэнне, і яно пішацца з мяккім знакам. Вы правільна адказалі, Таня. Дзякую. Малайчынка, малайчынка. І апошняе пытанне, вось так незаўважна. Падлічыце і адкажыце, колькі гукаў у слове «падзея»? 6, 7 ці 5? Ну, давайте лічыць літары спачатку. Ну, калі лічыць літары, то 6. То 6. Гук ДЗ, я лічу, што гэта будзе як адзін гук. Так. Ну, давайте лічыць. П. П. Далей. А. А. ДЗ1. З. Так.
Є. Е. Й. А. Буде як Є. гук. А, Падія. Так. Тады 6 гукаў. То атрымліваецца і 6 літар і 6 гукаў. Ну, у нас пра літары не пытаецца. Да. Мы думаем, колькі ж тут гукаў. 6, 7, 5 варыянты такія. Я лічу, што ў слове падзея 6 гукаў. Добра. Я прыняла ваш адказ. Дз. 1 гук. Літара Е. 1 гук. Літара Я. 2 гуки. Я. Вы правильно отказали. 6 гукаў. Малайчына. Тацяна, у вас 50 баллов. Толькі на одно пытанне вы не знайшлі адказу. У одной Вольгі 60, у другой 70. Здаецца, у вас менш за ўсіх. Але вы можете павялічыць сваю колькасць балаў ці паменшыць. А што трэба зрабіць? Вы можете паставіць на кон пэўную колькасць балаў ці ўсе, пайсці ва-банк, адказаць на пытанне і выйграць гэтую гульню. Давайте паспрабуем. Паспрабуем адказаць на пытанне. Паспрабуем. Трэба вызначыць, колькі балаў вы ставіце на кон. 30. Ага, каб на 10 было болей, чым у дзяўчат. Так? Тацяна 30 балаў ставіць на кон і ў выніку выйгрышу атрымлівае 80 балаў. Добра. Назва якога восеньскага месяца стала назвай Мінскага міжнароднага кінафестывалю? Лістапад. Гэты фестываль адбываецца ў Мінску і з'яўляецца міжнародным. Засмяялася Тацяна, зразумеўшы, што трэба было ісці ва-банк і зарабляць 100 балаў, вось такую прыгожую суму. У любым выпадку вы пераможца. Я вас віншую, у вас 80 балаў. Вы задаволены? Канешне. Вам цікава было? Вельмі. А што б вы хацелі пажадаць гледачам? Вучыце беларускую мову, культуру і ведайце сваю гісторыю. Нашы фіналісткі атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэты цудоўны кубак сёння я з задавальненнем перадаю Тацяне. Тацяна, валодайце, ён цяпер ваш. Дзякую. Хочется сказаць дзякуй усім удзельнікам сённяшняй праграмы, а таксама усім тым, хто стварыў гэтую цудоўную тэлевіктарыну. А нашым тэлегледачам хочацца пажадаць, каб яны размаўлялі на беларускай мове, ведалі сваю культуру і вывучалі гісторыю нашай краіны. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак, у адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць, стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.